Беларускай музыкі не існуе. Вось калі верыць алгарытмам Ютуба, плейлістам Spotify, TikTok, радыёэфірам, тэлебачанню, то складаецца ўражанне, што беларускай музыкі зусім няма. Унутры самой Беларусі гэтай самай беларускай музыкі быццам бы няма. Але пры гэтым меламаны, якія ў тэме, якія цікавяцца нашай музыкай, могуць прызнаць, што зараз адбываецца вельмі прыкметны рост колькасці артыстаў, гуртоў. Выходзіць столькі рэлізаў, што нават прафесіяналы не паспяваюць усё гэта праслухаць. І кожную пятніцу выходзіць новая партыя. Ёсць ужо гурты, якія ездзяць у туры нават у ЗША, а мільёнамі праслухоўванням, мала каго здзівіш. Беларуская музыка крутая, якасная, разнастайная, але чаму пра гэта у шырокім сэнсе ніхто не ведае? Як гэта змяніць? Я музыкоўскі і зараз сфармулюю 5 тэзісаў, якія можна рэалізаваць, і любы артыст, які гэта зробіць, павялічыць колькасць сваіх слухачоў у разы. У беларускай музыкі няма праблем з якасцю. Так, вядома, заўсёды ёсць да чаго імкнуцца. У плане аранжыровак, напаўнення гуку. Гэта бясконцы працэс, але з тым, што ўжо ёсць, можна рухацца. Але руху не адбываецца, таму што музыкі жывуць у рэжыме запісаў, выклаў і чакаюць суду. Гурты не ствараюць кам'юніці, не робяць контент вакол сябе, не распавядаюць свае гісторыі. Яны проста існуюць у вакууме, а ў гэтым вакууме-то няма слухачоў. Першая парада. Займайцеся зборам сваёй аўдыторыі ў адным месцы. Як гэта рабіць? Вам трэба ствараць цікавы, але недарагі па рэсурсах і хуткі контент. Напрыклад, вертыкальнае відэа і паказваць яго на пляцоўках TikTok, Instagram. Дадайце ў шапку профілю спасылку на Telegram і матывуйце новых гледачоў падпісвацца на ваш ТГ-канал. Калі вы наб'еце там 100 000 чалавек у ТГ, гэта будзе ваша самая коравая аўдыторыя, да якой вы заўсёды зможаце дагрукацца, нешта ў яе спытаць, атрымаць зваротную сувязь, запрасіць паслухаць трэк ці наведаць канцэрт. Чаму вы зараз гэтага не робіце? Тэзіс нумар 2, і напэўна гэта ёсць прычына праблемы з першым, што посціць, пра што распавядаць. Часцей за ўсё у сеціве мы бачым ад гуртоў фрагменты з канцэртаў ці рэпетыцый, там ліпсінгі. Так, трэба рабіць і такі контент, але назавем яго, стартавы бомж-набор. Такую лухту робяць усе, таму будзе складана сярод гэтага ўсяго вылучацца. Прапаную дадаткова да гэтага распавядаць гісторыі пра ваш гурт, пра што вось гэтая песня, як вы прыдумалі вось такі гучок, якія цікавыя гісторыі адбываліся з бандай, з кім вы сябруеце, з кім канкуруеце, з якой бандай у вас цёркі нейкія, праз якія цяжкасці вам давялося ўжо прайсці. Памятайце, што ўвесь контент у свеце, ён будуецца на гісторыях. Натуральна, усім пахіру, наколькі крута вы граеце. Калі ў вашай песні няма фішкі ці гісторыі, яна ўсяго толькі саунд-дызайн без глыбіні. Магчыма, трэба будзе больш падрабязна пра гэта распавесці, калі так, напішы ў каментарах. Трэці пункт. Беларускія музыканты не будуюць сваю сцэну. Няма сяброўскіх саюзаў, творчых груповак і так далей. Якое рашэнне? Трэба аб'ядноўвацца, мець зносіны, знаходзіць сяброў па стылі ці проста па духу, шукаць агульную выгаду адзін для аднаго і сябраваць з блогерамі, журналістамі, фатографамі, контент-мейкерамі, як зараз кажуць, і ствараць агульны контент і такім чынам рабіць з гэтага ўсяго, каля прафесійную тусоўку. Так вам будзе прасцей арганізоўваць канцэрты, абменьвацца слухачамі, падпісчыкамі, фанатамі. Вось самі уявіце, у вас наперадзе канцэрт, там будзе 3 банды. Зрабіце агульнае відэа ці агульную промо-кампанію ў адзіным стылі. Першая банда запрасіла, распавяла пра сваіх калег, другая зрабіла тое ж самае, трэцяя агульную рэпетыцыю ці інтэрв'ю здыміце. Так, кожная банда прыцягне на канцэрт па 30 сваіх і ўжо набярэцца амаль 100. І гэтыя слухачы не пачнуць сыходзіць пасля першага ж гурта, а паслухаюць усіх, бо яны прыйшлі не толькі на сваіх любімцаў, але і на сяброў сваіх любімцаў. Яго сябра, мой сябра.
Зразумела, што ўсе ферзі, нахрен мне гэта трэба, прапаноўваць калабу першым, нешта муціць, я ж кароль. Ну, з такой логікай і застанецеся ў сваёй багні. Калі вы не гатовыя працаваць, так ідзіце лесам, выключайце гэтае відэа, вам не трэба, пакуль. Але тым, каму трэба, хто гатовы рухацца, звярніце ўвагу, як працуюць усе нармальныя замежныя банды. Вось калі яны бачаць, што на сцэне з'яўляецца якісьці перспектыўны пачатковец са сваёй аўдыторыяй, чаму яны адразу робяць з ім калабу? Не задумываліся, навошта? Каб падтрымаць моладзь? Да ніфіга! Каб паказаць сябе новай аўдыторыі і пашырацца. У чацвёртым тэзісе я б хацеў бы пагаварыць пра музычную прэсу. У шырокім разуменні яе не існуе. З вядомых музычных экспертаў засталіся там 2-3 імёны, але гэта не значыць, што іх ніхто не заменіць. Сакрэт распавяду, блогеры, музычныя журналісты не бяруцца з паветра. Яны з'яўляюцца з музычных фанатаў, з вашых сяброў, якія з вамі тусяць, а потым ім нешта там у пятую кропку страляе, і яны пачынаюць нешта пісаць, здымаць, распавядаць. Паглядзіце, як працуюць музычныя фанаты ў іншых краінах. Яны ствараюць форумы, групы, аналізуюць альбомы, пішуць рэцэнзіі, робяць мемы, там спрачаюцца пра сет-лісты, перакладаюць інтэрв'ю, і ў вас з'явяцца такія ж вар'яты. Але толькі пры выкананні першых умоў, пра якія я казаў. Вы пачынаеце ствараць кам'юніці, працаваць над сваёй вядомасцю, ствараеце падзеі, гісторыі, каб за вамі было цікава сачыць, абмяркоўваць і распавядаць іншым. Калі з таго, што я распавёў, нешта незразумела, вы можете звязацца са мной для абмеркавання таго, як усё гэта можна зрабіць, як ствараць там контент. Пішыце ў каментарах або мне асабіста, кантакты ёсць у апісанні, там тэлеграм-канал, спасылкі на данаты, на мои праекты, хто я такі. Ну і каб была поўная яснасць, навошта мне вам дапамагаць? Да таму што мне ўжо надакучыла глядзець, як гурты год ствараюць рэліз, выпускаюць яго, ён знікае ў нікуды, што ў чартах нейкае гаўнішча, а мае любімыя гурты у гэты чарты не трапляюць. Надакучыла бачыць дрэнны промаматэрыял ад беларускіх гуртоў. А паколькі я займаюся YouTube-прадюсаваннем, сам ствараю штодзённа розны контент, то магу падзяліцца сваім вопытам, сваімі памылкамі і высновамі, якія зрабіў. Задавайце пытанні ў каментарах. Думаю, што на ўсе адкажу, паспрабую, калі не навучыць, то хаця б задаць кірунак, разуменне гэтага працэса. Ну а калі вы самі не хочаце гэтым займацца, але ваша музыка мне спадабаецца, то можна абмеркаваць і сумесную працу над вашым контентам, там промматэрыяламі, як паслугу. Ну і апошняя тэза для прыгажосці і натхнення. Я ведаю, што беларуская музыка існуе, але без вашага ўдзелу для знешняга гледача яна такі застанецца у андэграўндзе андэграунду. Пішыце ў каментарах пытанні, да сувязі.